Вітаю, сябры, прабачце мне, калі ласка, сёння ўсё так нешта тэрмінова. Увечары усе пачалі мне званіць, і ўсім я патрэбна, і я трошкі з вамі спазнілася, прабачце мне, калі ласка, але праца ў мяне дзейсна 24/7. Зараз мы тэрмінова шукаем кошты на аплату жытла, таму што па юрыдычных рахунках не можам праводзіць, карацей кажучы, там свае замарочкі, забабоны. Працуем. Антыкрызавы працуе, нагадваю, 24/7, без выходных, без абедаў, без нічога. Напішыце, калі ласка, як гук, ці ёсць відэа, я нават сцяг не паспела сёння павесіць. Тому прабачце мне, калі ласка, гэта беларускі канал, я нагадваю, маскалі. Зараз падзялюся трошкі інфармацыяй цікавай, глядзела аналітыку канала, таму што ў мяне чамусьці пачаў падаць колькасць пераглядаў яна больше стае, а колькасць падпісчыкаў меншай. Ну і звычайна я ж гляжу, як гэта ўвогуле адбываецца, так што так паспрыяла, таму што не масава, конечно, але пабеглі людзі. Я перад тым, як пачала выходзіць зноўку ў эфіры 10-10, дзякую шчыра, Віталій Вороб'ёў, зараз распавяду, прывітаюся з вамі, тому што сёння ўсё так дынамічна. Я машу руками, гэта цудоўна, тому што зранку я гэтага рабіць не магла, у мяне проста сёння я пракінулась, я думала, што я ўжо ўсё паралізованая поўнасцю, тому што мне не рухалася ўвогуле нічога, я ледзь спаўзла з ложаку, каб пайсці выпіць аспірыну, і зноўку села на калёса, я зноўку пачала піць спазмалгон. Гэта не рэклама, гэта я дзелюся сваімі балючкамі. Дзякуй, Цень Сонца, за тое, што нагадваеце, што мы вядзем беларускія і украінскія праекты. Хутка, літаральна праз некалькі дзён мы будзем з вамі пералічваць кошты. Я нагадваю, мы вядзем з вамі разам 3 праекта. Гэта праект дапамогі антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», якой у гэтым месяцы вядзе зямлю, і мы будзем надаваць дапамогу. Траціну ад таго, што мы з вамі сабралі, ідзе ў Беларусь. 1/3, я нагадваю, мы павярнуліся ў праект падтрымкі украінскіх сем'яў загінутых герояў АТО, таму 1/3 пойдзе ў гэты праект, і 1/3 мы застанем яе, пакінем у такой умоўнай скарбоначкі, каб, скажем так, быў рэзерв на усялякія там форс-мажорныя абставіны, тому што сёння грохнула ў чарговы раз камеру, яна ў мяне не стае стацыянарна, а гуляе сама па сабе, як я, таму я такая спасобная. Вось, прывітацца з вами, Цень Сонца. Так, по праектам сказала. Дзякуй шчыра, хто дапамагае. На дадзены момант мы сабралі 733 гривні, што для мяне не дрэнна, таму што доўгі час канал ад таго, што мяне страйкавалі жудасна, трошкі па сіле вам гук, мабыць, дрэнна чуваць. Мяне страйкавалі вельмі моцна, мы трошкі прыпынілі працу, таму што была верагоднасць таго, канал знясуць, але зараз дзякуй Ютубу, ён зрабіў класную функцыю. Я калі аднаўляла канал, калі аднаўляла трансляцыі, я поставила тайминг на паведамленне, то бок, літаральна я самы мінімум поставила 5 хвілінаў, неабходна быць падпісаным на канале дзеля таго, каб можна было ўдзельнічаць у чаце. І шчыра вам, сябры, скажу, я нават не меркавала, што гэта такая класная штука, якая проста літаральна будзе ратаваць канал. З чым яна нам дапамагае, чым дапамагае мае мадэратарам, чым дапамагае мне ў працы. Тайминг 5 хвілін дае мажлівасць вам пісаць, калі вы падпісаны на канал, глядзіце мяне рэгулярна і хаціце там падзяліцца сваімі пачуццямі з сябрамі, якіх бачыце ў чаце. Маскалям гэта не цікава, таму што дзеля таго, каб напісаць гадасць мне на канал, на чат, яны вымушаны на мяне падпісвацца. І я падымала статыстыку паглядзець, каго я там так абражаю, што ад мяне пачынаюць адпісвацца. Дык вось, сябры, маскалёў стала на 3% менш. Яны з-за таго, што не могуць пісаць гадасці, яны не разумеюць, што я кажу, яны не разумеюць, з якой мэты я выхажу. І яны не могуць пісаць, кідаць ботаў нам у чат, яны не могуць навальвацца ардой, як гэта раней было, што масава павінны баніць былі мадэратары, проста навалач, якая трапляла і пачынала усялякую там хуйло наш прэзідэнт пісаць, памятаеце гэтую ўсю гісторыю. Дык вось, маскалі пачалі ад нас з вамі, сябры, масава адпісвацца, пры гэтым адносна таго, што пачалі глядзець больш беларусаў,
зараз прапорцыя амаль 50 на 50 гэта украінцы і беларусы, што мне прыватна вельмі класна, і на сённяшні дзень на канале толькі трохі больш за 3% москалёў. Таму я прапаную што зрабіць? Я прапаную Маскаляндзію адправіць да залатога стандарту 3%, і яны фармальна, я так разумею, проста будуць глядзець мяне. Мабыць, гэта нашыя беларусы, хто на рашке, калі гэта дзейсна вы, 3%, трошкі больш з хвастом, хто глядзіць мяне, нашыя сапраўдныя беларусы, вы не павінны быць на Масковіі. Валіце адтуль як можна хутчэй, мы тут ва Ўкраіне вас сустрэнем, нададзім магчымасць тут першы час атрымаць усю неабходную дапамогу, каб вы, як цывільныя людзі, сябе пачувалі. Вось, сёння мне спадабалася адна цудоўная фраза. Я павярнуся да улюбленага мною у коскі бяру чалавека, якой напісаў: рабіце як усе цывільныя краіны, нават як Расія. Гэта напісаў Павел Латушка у сваім тэлеграм-канале. Мне асабіста спадабалася, што Расія гэта не цывільная краіна, а проста нейкі асобны шлак, але нават гэты шлак нешта выконвае лепш за Беларусь. Таму асабіста моя падзяка за такой шыкоўны пост. Ён хацеў, напэўна, нешта іншае гэтым адзначыць, але мы прачыталі, як мы прачыталі. Свабоду палітвязням, піша Цень сонца. Так, балючая тэма, але ёсць добрыя навіны. Віталій Воробьев, це ж в 22:40 по Україні, ніхто не знає. Ні, тут працює добре YouTube, у тим питанні, що коли ви підписані на канал, ви бачите, що трансляція відбудеться, і вона вже прописується під часовий пояс вашої країни. Я коли була у Білорусі, у нас з України була розниця у годину, я на канал атрымлівала паведамленне, калі будзе трансляцыя па беларускаму часе. У YouTube усё гэта добра, тут ніхто не арыентуецца на кіеўскі час, на украінскі час, таму не пытанне абсалютна. Нрыль-ол, вітаю, з сакерай прыйшоў. Каго сёння будзем рубаць на капусту? Капусту будзем рубаць. Мне сёння напісалі: вы з Магары сядзіце на бабле, на грантах. Вось, спазнілася, таму што сидзела, бабкі піліла, прабачце, калі ласка. Так, цяжка гэта ўсё. Дарэчы, сёння ва Ўкраіне прачытала навіну, што НАБУ займаецца зараз тымі, хто, калі не памыляюся, у Радзе займаецца атрымліваннем зарплаты у канвертах. Вось, хацелася бы паглядзець на гэтых шчырых людзей, якія атрымліваюць грошы ў канвертах. Гэта без сарказму павязана, я так разумею, з смерцю нардепа, якой распавёў пра тое, што ёсць такія рэчы ў Радзе адбываюцца. Я нагадаю, пасля інтэрв'ю, літаральна там праз кароткі тэрмін, яго знайшлі мёртвым. Прабачце мне, украінцы, я не вельмі сачу за вашымі нардепамі, таму што мне сваіх людзей хватае з Беларусі, за якімі трэба сачыць, глядзець. Сёння літаральна усе навіны у рэхе Масквы. Я шчыра кажу, я не буду гэта, хацела гадасць сказаць, какашака абгаворваць. Зараз паясню чаму, тому што мне гэтая тэма абсалютна не цікавая. І увогуле, я шчыра вам кажу, я не хачу цягнуць гэту расійскую навалачу свае навіны. Няхай яны там супутнікам прышчэпяцца, адправіцца да капздоха, і ўсё у іх будзе добра. Шчыра кажу, я зараз паясню сваю пазіцыю, чаму я не хачу абмяркоўваць гэтую падзею, таму што яна, шчыра кажу, і ламанага граша не каштуе, не вартая. Таму не буду я сёння абмяркоўваць інтэрв'ю Венедіктавай, Ціханаўскай. Сёння літаральна ўсе суполкі разрываліся, акрамя мяне. Олена, шановне вітання, пані Віталій Воробьев пише: живі Білорусь, слава Україні, живі вічна, героям слава, батько наш Бандера. Сьогодні спойлер, сябры, сьогодні мені така шалена ідея, мені, напевно, я не ведаю, що мені за гэта буде в Україні, але мені така ідея прийшла сьогодні у голову, там буде у тим ліку батько наш Бандера. Обіцяю, голосу нема, тому одразу прошу пробачення за те, що співаю я у хлам дрэнна, але гэта важліва. Мне падаецца, што, уже не важливо, як ти співаєш, головне, що ти співаєш, правда? Я хотела бы внести лепту в украинский флешмоб, потому что москалі подохнуть от того, что, по-перше, я заспевала «Батька наш Бандера», а по-другое, от того, что у меня просто голос, ён на их будет деять, як резонанс, и
Я спадзяюся, што такім чынам я паспрыяю. Ну, канешне, я не абяцаю, што гэта будзе прям 100% попаданне ў сэрца, але тое, што я там нейкія прыступы канвульсіі выклікаю, я вам паспрабую паабяцаць, мае сябры украінцы, таму будзем прагнуць таго, каб яны там біліся ў істэрыкі, як астатні час б'юцца ў істэрыкі. Дарэчы, там расійская прапагандон ТВ рве на часткі, таму што і Байрактар, і зараз з газам будзе гісторыя, тому што Украіна дапамагае Малдове. Дарэчы, сёння абмяркоўвалі з украінцамі гэтае пытанне. Я падтрымала Украіну, мае сябры украінцы не заўсёды пагаджаюцца са мной, але я бачу гэтую гісторыю з іншага боку трошку. І вось гэта гісторыя пра салідарнасць, якую я сёння таксама хацела бы з вамі абмеркаваць. Таму так, бацька наш Бандера. Лента за ленты, набоі падаваем з канала «Чалавек бывае». Я не дачытала ваше паведамленне, але так спрагназавала, што я буду рабіць, калі заспявае бацька наш Бандера. Украінцы прабачыць, яны зразумеюць, што спявай як можаш, а ў маскалёў проста будзе палаць дупа. А на картку можна скідати гроші? Сябры, тут на конт картак столькі ідзе махінацыі і маніпуляцыі, што лепей донатам на экран. Чаму? Донат-сістэму я потым пры канцы месяца мы паказваем, распадзяляем кошты, і такім чынам вы бачыце, колькі было донату, колькі мы распадзялілі. Гэта мадэль працуе ўжо доўгі час, мы яе выкарыстоўваем на прыватныя карткі. Я шчыра кажу, я не хачу грошы прымаць, таму што прыват гэта мой прыват, і мне потым вельмі складана выцягваць адтуль інфармацыю, таму што мне літаральна ўсю картку неабходна лапаціць. Таму што, шчыра кажу, у нас ёсць выпадкі, калі, вось зараз прыкладна нам тэрмінова неабходна ва Ўкраіне надаць дапамогу з сям'і. Прыехала сям'я з 2 дзеткамі. Першы іх запыт быў, увогуле, шчыра кажу, яны напісалі: дапамажыце нам, калі ласка, таму што у нас няма за што есці. І вось мы з імі звязаліся, надалі, брытанская дыяспора дапамагла нам надаць пакет харчавання, то бок мы іх падтрымалі, а сёння яны мне напісалі, што прабачце, калі ласка, мы разумеем, што вам і так складана, у вас і так таксама шмат кейсаў, але у нас тут атрымалася сітуацыя, што яшчэ трэба пажыць, таму што робім візу, не паспяваюць яны зрабіць усё, і вось ім выкацілі рахунак яшчэ на пажыць, і мы зараз да дыяспоры звярнуліся, шукаем кошты на іх. Таму, калі мы шукаем кошты праз дыяспору, неабходна разумець, што я карыстаюся сваімі рахункамі, таму што грошы ідуць з-за мяжы, як юрыдычная асоба мы не можам фізліцам плаціць там некаторыя і ту ж матэрыяльную падтрымку, то бок гэта ўсё транзіт праз мае кошты ідзе, праз мае карткі, прабачце. Я не парушаю закон, я захожу ў ліміты, якія ёсць згодна заканадаўству Украіны, але шчыра кажу, потым, калі я раблю справаздачу для дыяспор, мне ўсю картку трэба проста наізнанку выгартаць, глядзець чэкі, якія транзакцыі мы праводзілі, за што плацілі, падымаць перапіскі, што плацілі, каму плацілі, за што плацілі. То бок я шчыра кажу, для мяне вось мае прыватныя карткі, сябры, я іх стараюсь не выкарыстоўваць, таму што ў мяне і так там інфармацыю столькі, што ў мяне, калі кранаецца пытанне справаздачы, едзе дах. Гэта вось справаздачы, гэта вытрачаны дзень выключна на дакументацыю. Таму давайце дамовімся, што ў нас ёсць донат-сістэма, вы можаце Оленкі-Нарошэнкі закінуць на экран, а окремо я хотіла би подякувати своїм друзям, які донатять на Світоч. Я пам'ятаю, я обіцяла, що я буду з Світочем тут в ближайший час, необхідно сходити у краму, і я бачила, да, смачний шоколад, але там на донат-системі знімають маржу. Так, 10%, але ну, ми готові. Ну, Приватбанк так само здимає комісію, мені брат перераховує гроші, і учора ми на комісіях, ну, він перелічив там близько 1500, і на комісії амаль 7 гривень з'їла. Так що тут, ну, а плюс, калі, розумієте, калі ми ще допомогу надаємо, у нас подвоєна йде комісія, то бок ми отримуємо гроші, потім переводимо їх на інші картки, так само комісію здимають. Ось цей транзит, він зжирає насамрэч кошти. Тому, ну, я стараюсь не використовувати приватні картки, я вже пояснила чому. Ось. А плюс важливою тему для українців зараз, мені подається, гэта ви, Поляков, дякую, що нагадали.
Антон Палякоў, калі не памыляюся. Прабачце, я не сачу. Я гэта вось пакідаю шмат украінскіх сяброў, хто з маіх блогерскіх і з майго блогерскага атачэння пра гэта распавядае. І, ну, прабачце, гэта ніяк не ўплывае на беларускую сітуацыю. Літаральна сёння я глядзела рэсурс нехты, і, ну, нек мяне зачапіла, таму што ён піша навіну, у Віцебскай вобласці забілі там нейкага маскальскага банкіра, не забілі, а знайшлі нейкага забойцу, маскальскага банкіру. Но як гэта спрыяе уратаванню Беларусі? Ну, скажыце мне, калі ласка. Калі беларускі, я разумею, там нейкі іншы рэсурс, окей, ён піша такія навіны. Як у Беларусі ад таго, што ў Віцебску спаймалі нейкую маскальскую навалач, якая забіла маскальскага банкіру? Як яно спрыяе ратаванню Беларусі? Ну, на мой погляд, такія навіны, яны у кампетэнцыі тых, хто за гэтым займаецца. Ўжо агульная інфармацыя, калі будзе на рэсурсах, на дзяржаўных рэсурсах, яшчэ раз кажу, я выкарыстоўваю інфармацыю агульнадаступную дзеля таго, каб не нашкодзіць камусьці, у тым ліку украінцам. Таму тут так, дзейсна, Антон Палякоў быў з тых людзей, хто даваў інтэрв'ю, распавядаў, як тут атрымліваюць кошты незаконна, і ў хуткім часе яго знайшлі мёртвым, ёсць кадры жудасныя. Шчыра кажу, час часу у мяне такое пачуццё, што Украіна павяртаецца ў нейкія 90-е, дзе вось гэтыя, я раблю вынікі з забойства Віталія Шашова, я лічу, што гэта забойства, гэта не самагубства ніякае, гэта глупства будзе абсалютна так сцвярджаць. Нават мы яшчэ не маем вынікаў, і з жніўня месяца па Віталію нічога не вядома. Нічога увогуле. І вось гэта справа, зноўку, я вельмі спадзявалася, што яна не ператварыцца ў справу Паўла Шерамета, калі проста, ну, прабачце, ссуць у вочы, кажуць, што мы нікога не знайшлі, ведаючы, што забойца дзесьці поруч, ён на волі і нават вядомыя імёны. Але вось, ну, нейкія там вышэйшыя сілы, выше Бога, яны не даюць магчымасці агучыць тое, што вядома. І вось забойства Віталія Шашова, я вельмі спадзявалася, што гэта не будзе справа Паўла Шерамета. Але вось чым больш цягнуць з гэтай справы, тым больш яна нагадвае, што хутчэй за ўсё кагосьці ўсё ж такі пакрываюць. Каго мне невядома, але зноўку кажу, тут вельмі боляча глядзець, што ў гэтым сэнсе, ну, неяк усё па-старому сістэмна. Хацелася бы, канешне, каб было лепей. Я не крытыкую зараз службы дзяржаўнай Украіны, не ў маіх інтарэсах, я спадзяюся, што яны працуюць, і дзейсна невядома, хто гэта зрабіў, або вядома, але следства трывае, і неабходна затрымаць таго, хто гэта зрабіў. Я вельмі спадзяюся на гэта. Лена, я не адвлекаю... Не, вы не адвлекаеце, я просто про тое, што ну, мы нешта Антона Палякова зачапілі, украінскія навіны распавядала. Я ж все ж таки в Украине, и час от часу белорусам необходимо поведомлять про то, что отбывается у країнах за межі. І я ще раз скажу, сьогодні мені, я спойлерну зараз, Борислав Береза мене сьогодні трошки, так, знаєте, вілкою тикнув у бачину і натхнув мене на одну штуку. Я вже поділилася з... у мяне ёсць людзі, якія займаюцца ролічкамі кароткімі. На маім канале хутка зможаце пабачыць. Зараз іх пакуль няма. Я павінна сёння была трэйлерам паставіць іншы ролік, але я палічыла, што зварот мужа палізняволены Паліны Шарэнда-Панасюк, Андрэя Шарэнда, дарэчы, я яму шчыра дзякую. Па-першае, за знаёмства, па-другое, за шчырасць. І вось Андрэй Шарэнда для мяне той прыклад мужнасці абсалютнай, ён трымаецца, ведаючы, што яго каханая за кратамі, у іх двое дзетак. Паліна, вось гэта гонар беларускі, таму што яна бесстрашная, абсалютна, яна шчырая, яна актывістка. І вось для нас Паліна, для мяне прыватна Паліна, я калі звестачкі атрымліваем ад яе, ліставанне ёй таксама забаронена, адвакат праблематычна, і Паліна зараз, я ўжо казала у адным з стрымаў, гэта тая з жанчын, якую любіць садзіць у карцеру, у ШИЗА. Хто не ведае, што такое, вітаю, Клім-Клім, што такое ШИЗА ў Беларусі,
мы неяк, мабыць, абзор зробім па катаваннях у Беларусі, таму што шмат пра гэта пісалі, але чамусьці гэта вось замоўчваецца, і роўна з-за гэтага мы зараз двигаем наше заяўленне, што замоўленне, што неабходна усіх включаць па прэзумпцыі невіноўнасці, пакуль не адбудзецца сапраўдны суд, не адбудзецца. Заява базуецца на тым, што ў Беларусі няма магчымасці абараняць свае правы ў законным судзе. Таму тыя, хто зараз праходзіць па палітычных артыкулах, яны павінны быць вызнанымі па прэзумпцыі невінаватасці і вызнаныя палітычнымі зняволенымі. Таму што гэта розныя статусы, калі ты проста злачынец, калі ты палітычны артыкул маеш, вось гэта розныя абсалютна пазіцыі. Я вам шчыра кажу, гэта настолькі кардынальна зменьвае сітуацыю, гэта магчыма калісьці кагосьці можа ўратаваць. Не забывайце заходзіць на беларускія пасадэнькі. Беларускія пасядзелкі, там трошкі ёсць некаторыя праблемкі з майго боку, таму я зараз шчыра кажу, я мала працую на канале Народная грамада, таму што там зараз фармуецца такой, не таму, што мяне там не патрэбна, таму што там зараз фармуецца такой, не фармуецца, а робіцца фармат абсалютна палітычнага каналу, то бок без вады. Гэта мы на сваіх каналах. Я, Вераніка, мы можам нешта там з вами палепетаць, нешта паразмаўляць, нейкія праблемы абсудзіць, хуйло хуйлом назваць. Шчыра кажу, на канале Народная грамада неабходна выкарыстоўваць або тупін, або нейкія іншыя словы, то бок, я хуйло ніколі па прозвішчу не называю. Вось на сваім канале я раблю ўсё, што заўгодна. Канал Народнай грамады, ён палітычны, і там, вы ўжо ведаеце, такія, ўжо так, павінны як актывісты сябе паводзіць, белыя, пухнастыя, і нікога не абражаць, і там, я дазваляю сабе расіянцаў відавочна падкалваць, абражаць, гэта моя каманда спрыяе нармальна, яны кажуць, Мінска, гэта Мінска, ёй можна прабачыць, таму мне там не ўсе дазволенасць, канешне, але грамадскую пазіцыю сваю я адстойвала і буду адстойваць. Вось, таму фармат беларускіх пасядэнняк, ён таксама зменьваецца, і будзем глядзець. Мабыць, я звярнусь да пана Васіля, мы мабыць, неяк будзем рэбрэндзіць яго. Я не ведаю, што там адбываецца зараз, шчыра кажу. Таму наконт беларуска-украінскіх пасядэнняк, зараз увага больш прыдзяляецца майму каналу, таму што ён для мяне зараз вельмі важлівы. Гэта беларускамоўная інфармацыйная пляцоўка. Я яшчэ раз кажу, я зараз бачу пазітыўную дынаміку з боку беларусаў, пакольку тэлеграм-каналы шмат хто паведамляе, што проста людзі баяцца, таму што пачалі вызнаваць за экстрэмізм і ўсё рэшта. Для іх альтэрнатыўнай пляцоўкай стае YouTube, таму што на YouTube не патрэбна рэгістравацца, у YouTube не патрэбна там свяціцца, лайкі, дызлайкі ніхто не бачыць, то бок у гэтым пытанні яны зараз з мэтай бяспекі пераходзіць на гэту без, скажем так, бяспечную пляцоўку, таму што Telegram для іх стае, для некаторых, але зноўку кажу, я стамілася казаць, што неабходна рабіць у Telegram дзеля таго, каб сябе абараніць. Я шмат рэчаў перастала рабіць, калі патрапіла ва Ўкраіну, таму што я сябе тут адчувала бяспекі абсалютнай. Вось, але у Беларусі мы, відавочна, мы рабілі ўсё дзеля таго, каб нас не маглі неяк выявіць. Адзін раз толькі мы спаліліся, але спаліліся як? Там схавацца немагчыма было, таму што мы ехалі грамадскім транспартам, і нас проста па рацыях здалі, што актывісты пайшлі. Вось, мы, нагадаю, ехалі на абсалютна легальны мітынг, на абсалютна законнай падставе, вось, але палічылі, што неабходна нас трошкі прыпыніць. І прыпынілі, таму вітаю. Я маю на ўвазе наша Украіна, Русь. Пытанне сябры, вітаю, шановнае панства, адраджэнне, вітаю. Так, працуем з беларускай, кіевскай хунты, вітаю.
Вось, я ні з кім не сварылася, не падумайце, што я не захожу на пасадэнькі, таму што я там з кімсьці пасварылася, я ж не дай Боже, вы што, не. Мы ў цудоўных адносінах з нашымі панамі Васілямі, проста і з іншымі Сайгонам, ну, па-першае, Сайгон, я шчыра кажу, ён калі выходзіць у эфір, у мяне за яго сэрца стаіны, ну, проста, я ведаю сітуацыю ў Беларусі. Па-другое, Сайгон, ён з катэгорыі людзей, якія вось рубяць праўду матку, і, ну, я за яго баюсь, шчыра кажу. Ну, Анатолій Іванович, гэта такой скарб беларускі. Вось, таму будзем на пасадэньках, тым больш, што навіны ёсць, але я яшчэ раз кажу, там аднаўляецца фармат, ён мне не трошкі, ну, не трошкі, ён мне ў такім выглядзе не падыходзіць, таму калі ён будзе і далей праходзіць у такім фармаце, то хутчэй за ўсё я проста буду прыдзяляць увагу свайму каналу, таму што як інфармацыйная паляцоўка ён будзе працаваць для беларусаў эфектыўней. Не таму, што я абражана на кагосьці, не таму, што фармат пасадэнек дрэнны, а таму, што я, шчыра кажу, я шукаю вось гэтыя шляхі данесці інфармацыю максімальна пашыранай аўдыторыі. Што пытанне, як здароўе, Петр Лысак, вітаю. Здароўе на таблетках нармальна. Пакуль дзеюць таблеткі, я сябе пачуваю добра, а калі не таблеткі, першую палову дня я вельмі дрэнна сябе пачуваю, таму што зночы ў мяне ўсё ацікае, і першая палова дня для мяне вельмі цяжкая. Мне неабходна расхадзіцца, мне неабходна расцянуцца трошкі. Вось увечары, ну, літаральна, а 8 гадзіне я прымала абезболіваючыя, я адышла, зараз я з вамі сижу, машу рукамі. Вось. Калі пайду спаць, зранку я зноўку буду непад'ёмная. Да, і зараз стан, калі мяне дзіцёнак падымае і апранае зранку, таму што сама я гэтага зрабіць не магу. Вось, ну нічога, ну бывае. Вось, таму я не жалюся, цяжка, усе хварэюць. У мяне зараз захварэлі, у маёй сям'і хварэюць на ковід, мае сябры хварэюць на ковід. І шчыра кажу, тут я не ведаю, ну, все нешта, восеньская гэта хандра, яна ўсіх косіць проста капітальна. Таму пакуль з коробкамі, сябры, прабачце, гісторыя не проста зачыненая, валанцёры мае, хто займаецца складам, яны з ковідам. Я сама са спіной, таму у нас зноўку нейкія, кажу, такія замарочкі. Партызанства время. Жыве Беларусь, а Нарошенко і Світач. А можна асабіста Нарошенко і асабіста на Світача. Дякую. Так, давайте з навінамі трошки позбіралися, трошки з вами поболтали, будемо глядіти, що у нас відбувається. На конт інтерв'ю Ціхановської і Венедіктової. Добре, сьогодні мой сябра Вірус сказав, Газпром дав інтерв'ю Газпрому. Усё. Тут далі без коментарів, нема більше що обмірковувати. Я ще раз підкреслюю, команда побач Ціхановської, яна як, ну, сказали, що вона нібито там політик, ну, окей, ну, як сьогодні Марина Адамович написала, что я не люблю блогеров, які лічаць себе політиком. І я отказала, что добре, что я не політик, але я не вселенское зло, тому що я блогер. Вось, ну, посміялися з гэтага. Можна лічыць себе кім заўгодна, але насамрэч не заўсёды тое, што написано на плоці, там ёсць. Таму я не лічу яе палітыкам, ніколі не лічыла, як і сябе, я ўжо аб гэтым казала, але тое, што яна можа быць там абраным лідарам нацыі, як яе называюць. Ну, называць як заўгодна, галоўны вынік. Вось, калі вынік, мы гатовыя дамаўляцца, я зараз у коскі беру, гэта не мае фразы, мы гатовыя дамаўляцца, мы будзем спрыяць, мы будзем. Я заўсёды за адзею, што Дылеўскі сказаў, будзе страйк, Дылеўскі зрабіў страйк, ну, вось з 1 числа будзе страйк. Колькі людзей там будзе прысутнічаць, залежыць ад нас. Будем заклікаць, будем размаўляць з людзьмі, я размаўляю з зямлёй, я прашу, калі ласка. У мяне, ну, моя прыватная гісторыя, чалавек, якога я попросила, послухай, ну, страйкані, ну, я тебе вельмі прашу, тому що, ну, немагчыма проста. Що чалавек зрабіў? Узяў сям'ю, паехаў адпачываць. Все, просто. І ён сказаў, я стаміўся, я паехаў. Все, ён паехаў. Цудоўна, вот, ну, класнае рашэнне. Без нашай дапамогі сам чалавек просто сабраўся і паляцеў. Все, ён стаміўся працаваць, ён хоча адпачыць. Можна такім прыкладам? Можна.
Не праблема абсалютна. Таму тое, што яна там перамовы нейкія хоча весці, ну, я і лічу, што з тэрарыстам перамоваў быць не можа. Ніякіх. І мы ніколі на дагаварнікі з улады не пайшлі бы, нелегітымныя тым больш. Ён, ну, я праглядзела, безумоўна, гэта інтэрв'ю, ну, такое, ведаеце, як нехта напісаў, ну, такая сяброўская беседа была. Вось. Таму тое, што яны там робяць, побач з ёй знаходзяцца крэмлядзі. Крэмлядзі зацікаўленыя ў лёгкім транзіце крэмлядзям улады. Вось, таму, чаму страйк? Таму што ўлада належыць беларусам, народу, а не усялякім розным прыватнасцям, якія там лічаць, што можна неяк спакойненька расіянцам дапамагчы аддаць Беларусь. Ну, так не будзе. Мы будзем партызаніць і далей. Прыклад, наша заява. Мы з ёй працавалі доўгі час. Мы нікому нічога не казалі, мы проста працавалі. Мы проста, я дзякую касінеравам, якія проста шалёныя, тонны, кілатонны, кілаваты, там, я не ведаю, што мегатонны дакументаў пералапацілі. Я дзякую тым актывістам, якія дапамагалі палітычным зняволеным, якія дапамагалі ў распрацоўкі гэтай заявы, і вынікам гэтай працы стала тое, што мы сёння на Дойче Веле, мы сёння на Радыё Свабода, нам дапамагаюць рэсурсы распаўсюджваць інфармацыю, прабачце, пра якую мы да іх не звярталіся, мы іх не прасілі, але яны падчапілі гэта, і сёння вось гэта вынік працы. Мы працавалі, паставілі вас перад фактам, што мы нешта зрабілі, вось трымайце. Калі вось гэта вся рыторыка, мы ў будучыні, калі-небудзь, ну слухайце, маё жыццё, яно адно. Мне ніхто не паверне часы, якія я адсутнічала ў Беларусі. Мне ніхто не паверне магчымасці, якія я страціла падчас свайго там выезду ў іншую краіну. Мабыць, я марыла калісьці выехаць ва ўкраіну, але перад гэтым зрабіць некаторыя крокі, якія бы спрасцілі мне жыццё ў гэтай краіне. Па-рознаму, мне гэта ніхто не паверне. Разумееце, як гэтую хвіліну, якую я зараз страчаю на барацьбу за незалежную Беларусь. Мабыць, я ў гэты час магла бы жыць ужо ў незалежнай краіне, займацца практыкай. Я мару паступіць у аспірантуру. Я не магу сабе гэтага дазволіць зараз, таму што на атрыманне сваёй адукацыі у мяне абсалютна няма часу. Таму, ну, калісьці ў будучыні, ну, я разумею, што мы ўсе калісьці памрэм. Як хутка гэта залежыць ад нас. Ось, таму я не люблю, калі людзі жывуць вось гэта, мы калісьці нешта будзем рабіць. Ну, блин, пакажыце, што вы ўжо дабіліся. Я шчыра кажу, я не бачу эфектыўных вынікаў працы. Вось ад слова зусім. Нейкія навіны пішуць, што сустрэча там, вынік дзе? Вынік. Ну, пакажыце мне эфект вашай працы. У нас вызваленыя палітычныя зняволеныя? Не. У нас нейкая сітуацыя па ковіду палепшаная? Не. У нас рэжым баіцца, што яго знесуць. Ну, ён баіцца, але не вас. Яўна. А іншага, ён баіцца людзей, якія выйдуць на вуліцу. Я яшчэ раз сказала, забастоўка нам дае магчымасць згуртавацца вакол мэты, вакол ідэі. І гэта галоўнае. Не галоўнае, што вы там будзеце дома, не галоўнае, што вы потым будзеце дзецям распавядаць, а я, блин, класны чувак, я пашоў у забастоўку. Я хацеў, каб ты жыў, я хацеў, каб ты атрымліваў адукацыю, я хацеў, каб цябе лікавалі, а не знішчалі ў лікарні. Гэта зараз камень у агарод не лекарам нашым. Сёння Народная грамада класны ролик запіліла, зараз вам пакажу яго. Ось. Я, прабачце, толькі не ведаю, ці быў гук, напішыце мне, ці ролик зайшоў. Трэба ісці і змагацца. Чым больш мы замагаемся, тым болей у нас шансу на перамогу. Чыста па матэматычных законах, таму сыходзім у народны карантын. Згодна абсалютна, назавіце гэта як заўгодна. Мабыць, кагосьці пужае, што гэта называецца страйк. Слухайце, у нас чешацца. О, мне прыляціць, сёння буду піліць адзін ролик. Ой, я адчуваю ўжо за 2 тыдні, што мне за яго прыляціць. Ну, нічога. Вось. Таму як не назавіце. Вы зрабілі вакцыну. Мне нельга рабіць зараз вакцыну.
Я чакаю, калі мне дадуць дазвол. І сябры, вот самае смешнае, што моя мага, яна мне не надае магчымасць паўнацэнна, то бок, ну, мне кажуць, што нібыта можна прышчапіцца. Я важу зараз 40 кілаграм, мабыць, 43-45. Вось, але невядома, як вакцына мне зойдзе, таму што я магу проста фізічна захварэць, і у выпадку, калі я пачну хварэць, калі яна пойдзе у маім арганізме дрэнна, у мяне арганізм фізічна не вытрымае проста хваробу. То бок, ну, гэта будзе не вакцынацыя, а я магу захварэць ад вакцыны. Таму што ні адзін з дактароў не можа даць гарантыю, што там я абмяжуюся тэмпературай выключна, што я там, мабыць, мне будзе дрэнна дзень-два, да? У мяне зараз слабы арганізм і маленькая вага. Мяне могуць прышчапіць вось такой, ну, умоўна кажучы, падлеткавай дозай. Але гэта на, прабачце, 38-гадовую бабу будзе маловата. Таму у мяне у гэтым пытанні трошкі ёсць некаторыя праблемы. Я зараз буду праходзіць абследаванне, буду глядзець, як сябе пачувае мой арганізм. І калі ён будзе здатны перажыць прышчэпку, я яе абавязкова зраблю. Я яшчэ раз скажу, я не супраць. Таму мойце ручкі, насіце масачкі. Нават калі у мяне сяброўка, я сёння размаўляла, яна прышчэпленая Pfizer'ам, яна даўно прышчэпілася, яшчэ ў лютым. Яна пазваніла, мне сказала, што яна таксама захварэла, але хвароба праходзіць у лёгкай форме. Таму вось так наслухаешся людзей і заклікаеш прышчэпіцца. Не бойцеся насіць маскі, таму што гэта важліва. Давайце да навіну, тому што я з вамі забалталась. Што цікавага, працягваецца фашысцкая абсалютна тэматыка ў Беларусі, ковідная, вось гэта, прыбіраюцца інфармацыйныя блокі на конт таго, што неабходна сацыяльную дыстанцыю датрымлівацца, масачны рэжым, антысептыкі. Учора я вам паказвала, што ў Светлагорску адбываецца. Працягваецца гэта ўся мантра, што замовіў дыхлафосны, што, аказваецца, расійская вакцына найлепшая. Яшчэ ў яго была цікавая фраза, што міжнароднымі вакцынамі заклікаюць калоцца змагары для таго, каб яны прычапіліся замежнай вакцынай, у іх быў замежны сертыфікат о вакцынацыі, і яны маглі выехаць за мяжу дзеля таго, каб устаноўкі захадныя атрымліваць. Змагацца трэба правільна, інакш будучыні нашых дзяцей не будзе. Я не беларус, але разумею вашу нелегкую бандыцкую ўладу. А што ў вашым паняцці змагацца правільна? Вось дзе тая формула правільнага змагання? Я нагадаю, у М'янме, да, дзе М'янма, там произошел дзяржаўны пераварот. Потым зараз яшчэ там дзяржаўны пераварот, і яшчэ 10 дзяржаўны пераварот. В Гонконге паглядзіце, што адбываецца. Няма формулы ідэальнай. Я уже аднаразова я ціснула на тое, што ў Беларусі, да, там свая гісторыя, чаму мы не перамаглі, ужо аналізавалі, казалі, што беларускі пратэст адрозніваецца радыкальна ад таго, што адбылося на Майдане. Я вельмі шаную Майдан. Вы ведаеце, што я на героя алеяў, на алеі героя, прабачыце, Небеснай сотні, я не магу сябе там пачуваць спакойна. У мяне ўсё баліць, у мяне слёзы градам льюцца, таму што я не магу побач з гэтымі хлопцамі праходзіць спакойна. Майдан паспеў набраць сілу. І у вас была падтрымка. Я не кажу пра грошы. Забудзьце пра грошы, і вось Майдан і грошы гэта бязглуздам неабходна быць, каб звінавачваць тых, хто стаяў на Майдане, у тым, што яны праплачаныя былі. Гэта абсалютна, ну, я калі чую такое ад людзей, я ўсё, кукуха паехала. Майдан паспеў набраць сілу. Майдан, фактычна, вось разгортвацца страшныя падзеі пачалі амаль праз 3 месяцы, як пачаліся першыя выхады людзей на вуліцу. У Беларусі забойствы пачаліся яшчэ да таго, як людзі выйшлі на вуліцу. Нас выкрадаць пачалі задоўга да таго, як адбыліся псеўдавыбары. Глядзіце папярэднія стрымы. Апазіцыю пачалі, зачыстка апазіцыі пачалася ў лютым 2020.
Забіваць апазіцыянераў пачалі з 96-го году. Забойства апазіцыянераў самых яскравых. Разумееце? Таму Беларусь, мы у той час ведалі, што вось, ну, такой умоўны украінскі майдан, пра якой мы марыць толькі можам, але у іншай інтэрпрэтацыі, каб у іх не хапіла ўсё ж такі борзасці страляць у сваіх людзей. Мы атрымалі і забойства людзей, масавыя рэпрэсіі, і яны гатаваліся да таго, што яны будуць нас убіваць. Я ўпэўнена, што ва ўкраіне на першых пачатках пытанне, што дадуць каманду убіваць народ, не будзе. Я ўпэўнена, што людзі на Майдане ніколі ў жыцці сабе не маглі ўявіць, што вось гэтая пачвара будзе даваць наказ забіваць людзей, будзе спрыяць таму, што маскалі зайдуць у Крым, будзе анексія, што яны развяжуць вайну на Донбасе. Я ўпэўнена, што людзі на Майдане, я не то, што ўпэўнена, я размаўляла, і я сябрую з людзьмі з Майдану. Ніхто гэтага не прагназаваў, не чакаў. У Беларусі тое, што будуць убіваць людзей, слухайце кібераў. Гэта яшчэ з чэрвеня, з траўня-чэрвеня месяца цягнецца, калі яны планавалі забойства беларусаў. Яны планавалі, як яны будуць убіваць, страляць народ. Разумееце розніцу? Беларускі пратэст, ён фізічна не змог разгарнуцца проста. Людзі выходзілі масава. Мільён на вуліцы быў. Па ўсёй Беларусі. Можаце сабе ўявіць? Каля 8 мільёнаў, ну, паказвае статыстыка, што у нас 9,5, окей, нават калі нас 9,5. На вуліцы ў той час было блізка 1,5 мільёнаў па ўсей Беларусі. Вы можаце сабе ўявіць гэты адсотак шалёны? Нашмат было. І былі, я нагадаю, гародню, там нават сцяг БЧБ паспелі падняць. Што туды зрабілі? Карнікаў накіравалі, пачалі катаваць людзей жудасна проста. Плюс, зараз кіберпартызаны і гулаг.нет працуюць над тым, што ЦУ паступаліся ад крэмлядзяў, што гэтыя зоўнішнія сілы ублюдачныя былі ў Беларусі і распавядалі, як правільна неабходна катаваць, каб непавадна было. Таму я заўсёды да ўкраінцаў звяртаюсь, не раўнаеце ўкраінскі майдан і беларускую плошчу, яны розныя, вельмі-вельмі розныя. Потым гістарычна вы зможаце прааналізаваць і не крытыкаваць беларусаў, чаму так адбылося. Не таму, што мы не кідалі коктейлі, былі коктейлі. І камні былі. Паглядзіце на Мінск, ён закатаны ў асфальт. Уся Пушкінская, там няма камянёў, там магчымасці выдраць штосьці, адкуль людзі выдзіралі асфальт. Паглядзіце проста, звярніце на гэту ўвагу і не раўнайце вось гэтыя дзве падзеі. Я не кажу, што ніколі не скажу і не буду крытыкаваць Майдан. Я пражыла разам з вамі гэты перыяд, таму што мая сям'я ва ўкраіне была ў той час. І я нагадаю зараз мае родныя і на сёння абараняюць, каб тут не было маскальскага сапага. Таму я гэтую гісторыю пражыла з вамі. І я з боку Украіны ведаю гісторыю, і з боку Беларусі. Таму дуже багато для Беларусі выйшлі. Ну, насамрэч так. Ну, мабыць, не, я не крытыкую, я проста, ну, гэта пытанне ў паветра, як правільна. Каб мы ведалі, як правільна, паверце мне, я ніколі не была зацікаўлена ў тым, каб загінуў Вітольд Ашурак, каб убілі Сашу Тарайкоўскага. Саша Віхор загінуў. Ніхто з нас ніколі не марыў аб гэтым, разумееце? Калі Сашу Тарайкоўскага забілі, для нас гэта было ўсё. Яны пачалі страляць у людзей. Давайте да навінаў. Страйк. Дылеўскі сёння таксама, я не ведаю, ці паспеем з вами разглядзець, мы ўжо амаль гадзіну, я с вами прабалтала сёння увесь дзень, увесь стрым. Вось, па галоўных пытаннях. Польшча, затрымана 180 чалавек, яны зараз аддаюцца пад суд, іх абвінавачваюць у тым, што яны спрымалі незаконнай міграцыі,
з боку Беларусі, і гэта павадыры, і гэта кіроўцы маршрутак, якія завозілі нелегалаў. Зараз я вам покажу блогера, якой распавядае. Тут замежная мова, але ён паказвае, як правільна неабходна з калючым дротам абыходзіцца на мяжы з Польшчы. Вось такія унікумы прыязджаюць, прычым у яго 80 тысяч на канале людзей, хто яго глядзіць, і вось яны карыстаюцца такімі рэчамі. Літва, дарэчы, замовіла пра тое, што яны будуць строіць плот абсалютна там на 400 км, больш за 400 кіламетраў яны плануюць пабудаваць, і ён вышыню будзе 5,5 метраў. Ведаеце, так, дзейсна за калючым дротам будуць знаходзіцца. Блогер, так. 100% блогер. Вось такі красунчык, якой, бачыце, да, палічыў неабходным, што можна так рабіць. Таксама я хацела бы звярнуць увагу, што год таму Сергей Дылеўскі, чаму я падтрымліваю больш Сергея Дылеўскага, а не Латушку. І тыя замовілі пра план страйку, забастоўкі. Нібыта ІБОР гэта, бар беларускай, гэта беларускае аб'яднанне працоўных, рабочых, і план перамога, рух, там рабочы рух, яны ўсе разам павінны быць, нібыта, ўсё. Але чым кардынальна адрозніваецца для мяне вось гэтыя дзве пляцоўкі, а іменна іх засноўнікі. Таму што Сергей Дылеўскі быў першы, хто на МАЗе выйшаў у страйк. І ён заклікаў людзей выходзіць у страйк. А Павел Латушка ў гэты час ставіў купалінку у Купалаўскім тэатры. І ён плясаў, калі я не памыляюся, да 17 жніўня пад дудку Лукашенка. Потым ён, калі яго прыбралі, перапрунуўся ў паветры і вырашыў, што ён цяпер апазіцыя. Вось, таму маё вось такое прадвзятае пачуццё да яго, яно абмеркаванае, таму што я не люблю пераапранутых, я люблю лагічна паслядоўных людзей. Вось Сергей Дылеўскі, ён год збіраў адзін з паплечнікамі людзей дзеля таго, каб замовіць пра тое, што мы ідзем у стачку. Людзі, нам неабходна дабіцца сваёй перамогі. Я паказаў прыклад, як гэта робіцца. Вы можете ідці за мной. Гэта роўна пра тое, што заўсёды кажуць актывісты. Я раблю, а вы можете мне падражаць. Вы можете стаць блогерамі, вы можете стаць беларускамоўнымі. Вы можете рабіць лепей за мяне навіны. Гэта будзе класна. Я толькі за. Я заўсёды кажу, калі ў мяне хтосьці бярэ ідэю, а недавно у нас взялі ідэю, я толькі за. Калі вы робіце яе якасна, рабіце, гэта класна. Таму я нагадаю, як гэта было год таму, што рабіў Сергей Дылеўскі. Ваши дети никогда вам спасибо не скажут за такую трусость. За то, что вы ходили за тарелку похлебки под дубинками на работу. Просто за еду. Я хочу, чтобы к металлургам относились не как к людям второго сорта. Мы отдаем свое здоровье этой стране, работая в ужасных условиях, получая за это копейки. Кто-то скажет, что это обращение составлено юридически неверно, или забастовка не по закону. Так вот, людей сейчас бьют не по закону, а по всем частям тела, не разбирая, девушка ты, мужчина или пенсионер. Стреляют в протестующих, тоже не по закону. Видя ситуацию, которая сложилась у нас в стране, ни мое воспитание, ни моя совесть не позволяет мне остаться в стране, быть равнодушным и делать вид, что ничего не происходит. Я не могу больше смотреть, как наши граждане, наши белорусы борются против этой системы, а мы их не поддерживаем. Решился на это, потому что моя совесть больше не позволяет работать на этот режим. И у меня ко всем вопрос, как у вас сейчас с совестью? Не вижу другого эффективного и законного способа восстановить
спокойствие и порядок в нашей стране. Заводчане, на нас смотрит вся Беларусь. Мы хотим, чтобы в нашей республике наши граждане чувствовали себя надежно, безопасно, защищенно. Чтобы прекратились издевательства над белорусским народом. Чтобы были выпущены все политзаключенные. Пожалуйста, продолжайте. Всем остальным просьба, поддерживайте бастующих в своих регионах. Поддерживайте не только работающих, но также студентов, учащихся, медиков, всех, кто не безразличен. Так вот, чтобы сейчас заработал закон, нужно всем остановиться. И живи Беларусь! Живе Беларусь! Живи Беларусь! И живи. Вось так гэта адбывалася год таму. У мяне была ідэя сабраць, і я заклікаю, калі мяне пачуюць мае сябры, хто глядзіць, хто умее займацца ролікамі. Я вось, у гэтым пытанні рукі мае дзесьці там. Я не умею. І я спрабавала навучыцца, але, такое сабе. Нам неабходна сабраць тых людзей, якія ўжо ў страйку. Іх велічэзная колькасць. Я проста згадваю той год, я працую на канале Народнай грамады, і я штодзённа па некалькі пастоў, мы кідаем, новы. Я памятаю, год таму была проста шалёная колькасць людзей. Мы кожны дзень страйк, стачка, забастоўка, чалавек выходзіць, чалавек запісвае відэа. Вось гэтае замоўленне, што я выйшаў стачку, все, я з вами побач. Людзі не бачаць, як нас шмат. Мне падаецца, галоўная праблема у тым, што, да, стачкамы ёсць, яны сфармаваны, яны ўжо працуюць, нешта там час ад часу яны ролікі кідаюць, дзе удзельнікі стачкі, вось тыя фізічныя удзельнікі. Таму, калі мяне пачуеце, давайте рабіць інфармацыйныя ролікі. Я ў стачкі. Можаце браць мой ролік. Я не працую на беларускі рэжым. Все, я не плачу падаткі, я не плачу нічога гэтаму упоратаму рэжыму дзеля таго, каб не фінансаваць забойствы сваіх беларусаў. Сёння закіну ініцыятыву, меркавала, што неабходна такое рабіць, таму што, дзе тыя людзі, якія ў стачкі? Там, да, я разумею, мы за мяжой вымушаны былі выехаць, шмат хто. Але ў мяне мой сябра Ігар, ён з нафтанапаліміра, ён пачаў стачку яшчэ падчас таго, як знаходзіўся ў Беларусі. Ён проста сказаў, я захварэў, усё, я не буду працаваць, да пабачэння. Вось, я мяркую, што неабходна да іх звярнуцца, каб яны сваім прыкладам, сваю эмоцыю паказалі, што гэта абсалютна не страшна. Да, цяжкасці будуць, безумоўна. Вы думаеце, мне страўна па жнівень было лёгка? Да мамы вазіць дзяцей паесці, таму што дома было шаром пакаці, я ў стачкі, я не працую. Цяжка было, цяжка, я згодна. Але што рабіць? Добры Юрась Ладушка напісаў каментар, мне спадабаўся вельмі. Можна было абвінаваціць Дылевскага, што ён зрабіў. Не салідарны, і гэтак далей, каб Ціхановская зрабіла інаўгурацыю і аб'явіла аб стварэнні ўрада, паколькі кіруючага органа няма, людзі самі актывізуюцца. Я нагадваю, чарговы раз, улада належыць народу, не Ціхановскай, не Латушкі, не Лукашенка, не прыватна мне, яна належыць нам, і ад нас залежыць, якая будзе Беларусь. Гэта звычайныя пастулаты, я не знаю, як гэта людзям паясніць. Ты гэта проста адчуваеш, што ты здольны вырашаць нейкія пытанні. Калі ты можаш сам вырашаць, вырашай сам. Калі табе трэба падтрымка, звярніся да сяброў, яны цябе падтрымаюць. Для мяне гэта базавая рэч. Я не разумею, як можна рабіць па-іншаму. Як можна не крытыкаваць уладу. Уладу трэба крытыкаваць. Я заўсёды задавалася пытаннем, вы столькі крытыкі выліваеце на Статкевіча. Вось ваша лідарка. Яна ідэальная? Калі яна для вас ідэальная, то вы абсалютны прафан. Чаму? Таму што вы не шукаеце, што ёй падказаць дзеля таго, каб выправіць. Я ніколі не ідэалізіравала Мікалая Статкевіча. Я заўсёды казала, мы маглі з ім абмеркаваць.
Ён даваў магчымасці, мне крытыкаваць яго няма сэнсу, тому што ён мне заўсёды казаў, калі ты не пагаджаешься, прапануй альтэрнатыву, я пайду з табой на дыялог. Збоку, яны не ведаюць самі, хто яны зараз, штабы, офісы, яны не ведаюць, як іх абзывацца. Яны не камунікуюць ні з кім. Сёння, дарэчы, Латушка заклікаў да дыялогу Дылеўскага. Ён, ведаеце, я ж кажу, гэта вось прыклад, трэба піліць па ім асабісты ролік, таму што гэта вось яскравы прыклад пераапранання ў паветры, проста. Рабочы рух, зараз я калі знайду вам, я вам зачытаю, што мяне абурыла. Што яны напісалі. Ну, расейскую буду перакладаць, дзесьці гуляла беларускамоўная версія, але такое. Зараз. Рабочий рух. Мы не падтрымліваем агульна аб'яўленую забастоўку на 1 лістапада. Заяўленне Дылеўскага, зробленае з падачы Наталі Радзінай, Дмітрия Бондаренка і Андрэя Саннікава, я нагадаю, хто гэтыя людзі. Беларускае аб'яднанне рабочых Дылеўскі, Наталя Радзіна, гэта Хартыя, Дмітрий Бондаренко, гэта еўрапейская Беларусь, тая незручная латушка апозіцыя, і Андрэй Саннікаў, таксама гэта наш апозіцыянер, балатаваўся ў прэзідэнты, відавочна выехаў, таму што катавалі. Незручныя. І іх звінавачваць не было з намі, з рабочым рухам сагласавана. І мы не ўдзельнічалі ў прыняцці гэтага рашэння. Больш за тое, не былі папярэджаныя аб гэтым, як і заяўлялася ў прадзабастовачным састаянні. Мы лічым, што пабедная забастоўка павінна быць дзейсна масавай, ахопліваць розныя галіны і шырокія катэгорыі працоўнага населення. Ёй павінны прадшэстваваць сур'ёзныя эканамічныя прадпасылкі. То бок, рабочы рух кажа, я не абражаю зараз рабочий рух. Гэта я, актывістка, чытаю тое, што вы мне прапануеце. Вось як мы будзем далей змагацца? Аленка, ты разумееш, мы яшчэ не набралі 100-500 людзей. Вось, мы тут стварылі платформу, мы не даем табе гарантыю, што твае дадзеныя потым не будуць публікавацца, халера ведае дзе, таму што сервакі знаходзяцца дзесьці, магчыма, на рашке, я не буду сцвярджаць. Але ёсць меркаванне, што яны іменно там і знаходзяцца. Вось, таму ты, Аленка, пачакай, пакуль мы вось усе пункты гранту выканаем, калі мы ўсю праграмку зробім, як трэба, вось мы 140 000 кліпанем сабе ў перамогі, і тады скажам, дзень Х настаў, бастуй, Аленка. Халера на яго, што ў тебе памёрлі сваякі, халера на яго, што ў тебе знаёмыя паміраюць ад ковіду, мы не гатовыя, зразумей. Ну, ты ж разумееш, як яны любяць казаць. Аленка кажа, ідзіце нафіг. Вось сказаў адзін, ён гатовый, я побач з ім стаю і кажу, я гатова. Вось нават калі Дылеўскі просто сказаў, я адзін пайшоў, я ў стачку. Я побач з ім стала, не я б, а я стаю побач з ім і кажу, окей, Сергей Дылеўскі, я цябе падтрымліваю, пайшлі. А побач са мной яшчэ мае актывісты стаюць і кажуць, а мы ідзем. Валентин Троцкі, Вероніка Мішченко, Ігор Валяў, я вам яшчэ десяткі прозвішчаў назову. Гэты людзі таксама ў стачцы, яны таксама не фінансуюць рэжым. Яны кажуць, окей, ідзем. І ў Беларусі глядзяць і кажуць, бляха халера, паглядзі, колькі іх там, а мы з табой цягаемся як бараны на працу. Нас убіваюць, а мы радуемся. А на трактарным заводзе, тое, што я ўчора распавядала хлопца, ён быў у целагрэйкі, якую зацягнула ў станок і яго на часткі разарвала. Цэх паведаміў, што яго збіралі з паловы цеха, яго разарвала на шматкі проста. Чаму чалавек быў у целагрэйкі, якую зацягнула ў станок? Значыць, там было холадна. Лагічна? Лагічна. Калі там было холадна, значыць, што? Не далі апалення. Або далі ў такім аб'ёме, я скажу, калі мы працавалі на гарызонце, там былі вельмі умоўныя батарэі, якія ні халера не грэлі, і мы ставілі хлопцам такую аграменную пушку, тому што гэта вырабніцтва, там людзі працуюць. Дык вось, каб нашы людзі не мёрзлі, мы ставілі аграменную пушку, цёплую такую, рабілі ім такой заслон, каб яна нагрывалася, прагрывалася, каб у нас станкі не вылецелі на марозе.
І вось такім чынам мы людзям давалі магчымасць працаваць у нармальных умовах, яны не хваляваліся, што яны будуць вось гэтымі акаленнымі рукамі працаваць далей. А гэты мужик быў вымушаны. Дык у мяне пытанне да рабочага руху. Колькі мы яшчэ павінны разарваць беларусаў дзеля таго, каб мы былі гатовыя? Колькі такіх мужикоў, апранутых у целагрэйку, зараз і далей ідуць на працу? Мабыць, пара ім паясніць, што гэта можа працаваць па-іншаму, што гэта можа у нармальных... Я заўсёды ганарылася еўрапейскімі заводамі, таму што там, ведаеце, яны як арыстакраты ў белай вопраткі заходзяць на завод, за станкі стаяць, працуюць, а яны толькі кнопкі ціснуць. Я заўсёды задавалася пытанне, а как халера у нас такога няма? У нас хоць адзін завод такой ёсць? Або у нас штукатурка, якая валіцца з паталка? У прыбіральню, у якую немагчыма не проста зайсці на яе, глядзець страшна, тебе вочы з арбіт вылазіць. Боже, што гэта? Мы маглі гэта прыпыніць. Вось самае страшнае, што мы маглі гэта прыпыніць. Сёння Павел Латушка замовіў. Увага! Вось толькі што я рабочы рух вам прачытала. Гэта яго. Яны заклікаюць, падпісвайцеся на план перамога. Павел Латушка. Замоўленне лідара НАУ. Гэта нейкае народнае, нікім не абранае народнае кіраванне. НАК беларускае. Народнае антыкрызіснае кіраванне. Хто стварыў, дзеля чого стварыў, шчыра кажу. Гэта не крытыка. Я ставлю пытанне, хто вы такія, каб мне казаць, што вы не гатовы і каб я сидзела дома. Адказ на аб'яўленне забастоўкі беларускім аб'яднаным рабочымі. Падрыхтоўка забастоўкі важны элемент ранее агучаных НАКам стратэгічных прапановаў. І мы падтрымліваем забастоўку. Што? Вы ж учора пісалі, што не падтрымліваеце, а сёння ўжо падтрымліваеце. Но, але падрыхтоўную. Як моцны інструмент ціску на рэжым і перамогі над ім. То бок, вам 2 месяца не хапіла падрыхтавацца. То бок, 2 месяца вы думалі, а калі гэта перамога будзе. Грант не па плану пайшоў, або што? У мяне пытанне. Колькі будуць забіваць, згодна вашаму плану перамога людзей у Беларусі? Яны заклікалі прадстаўніка бара Сергея Дылеўскага да дыялогу. Сергей Дылеўскі, давайте согласуем с вами, калі у нас будзе нарэшце перамога. Таму што гэта ж ненармальна. Гэта ж беларусы вырашылі пайти ў стачку. Мы такую каманду не давалі. Гэта выглядае у мяне, як у актывісткі, іменно так. Я не хочу дакалупвацца да вас, вы мне мерзкі, я вас не люблю. І чытаць навіны пра вас я не хочу. Але тое, што вы падстаўляеце людзей пастаянна, вашы ініцыятывы прыводзяць да таго, што людзей масава затрымліваюць, мяне гэта пужае, таму што я актывістка за Беларусь, за людзей, за нацыю. А вы сваімі тупымі, дэбільнымі ініцыятывамі знішчаеце маю нацыю і забіваеце мой народ. Колькі людзей у белай вопраткі было перахоплена. Гэта толькі... Я пра мяжу буду маўчаць, што вы з мяжой зрабілі. Абсалютна дэбільнейшая ідэя была. Абсалютна ідыёцкая. Я разумею, што у вас па гранту былі іншыя меркаванні, таму неабходна было тэрмінова перахапіць ініцыятыву і выйсці на мяжу з тым, што было замоўлена тым, каго вы называеце сваім лідарам. Павяртайцеся. Нашае патрабаванне вызвалення неадкладна палітычных зняволеных, новыя выбары і пакаранне ўсіх тых, хто вінаваты ў катаваннях беларусаў. 3 пункты, якія павінны, 3. Ніякіх іншых няма. Скончым стрым, тому што, можа, самі таймінг выйшлі. 45. На минутку для Робін Грін. Вітанечка, вітаю. Жыві вечна, назаўжды. Дякую, дякую. Борислав Береза. Я сёння ставлю яму падабайку, лайк, і ён адружаны, таму просто моя падзяка шчырая ад каналу Хелен Мінская. Я спадзяюся, вы далучыцеся да падзякі, таму што ён сёння напісаў наступны пост у Facebook. Перакладаю беларускай, але хацела бы зазначыць. На старонке Борислава Березы размешчана таксама беларускамоўная версія.
налепачка «Жыве Беларусь, жыве вечна». За што я яму шчыра ўдзячна за падтрымку, за натхненне, і ён сёння мяне так наткніў зрабіць одну цікавую рэч. Я не ведаю, мабыць, вы мяне засудзіце, некаторыя украінцы, мабыць, і абразяцца, але у мяне такая феерычная ідэя запіліць. Дык вось што напісаў сёння Барыслаў Бяроза. У Беларусі жыве тыран Лукашенка. У Беларусі жыве баязлівы тыран, які сфальсіфікаваў выбары, каб не страціць уладу. У Беларусі жыве крывавы тыран, які забіваў сваіх грамадзян, каб застацца пры ўладзе. Сёння Беларусь – гэта таталітарная дзяржава, у якой няма свабоды слова, пераследуецца іншадумства і даюць тэрміны нязгодным. А яшчэ ўлады Беларусі працягваюць забіваць сваіх грамадзян. Але ўсё гэта не дае Лукашэнку надзеі на спакойную старасць тырана, таму ён гатовы аддаць незалежнасць і суверэнітэт Беларусі пуйлу у абмен на гарантыі асабістай бяспекі. Лукашенко гатовы далучыць Беларусь да складу РФ у абмен на свае хацелкі. І шмат каму з беларусаў гэта не падабаецца. Таму яны шукаюць формы пратэстаў, якія дазволяць ім змяніць сітуацыю і скінуць ярмо на сваёй шыі. Лідар беларускага аб'яднання ВАР Сергей Дылеўскі заклікаў беларусаў заставацца дома з 1 лістапада і выставіў уладзе 10 патрабаванняў. Гэта спыненне рэпрэсій, вызваленне ўсіх палітычных зняволеных і незаконна арыштаваных, прывядзенне заробкаў, стыпендый і пенсій у адпаведнасць з рэальнай эканамічнай сітуацыяй у краіне, пачатак прамых перамоў паміж уладай і дэмакратычнымі сіламі з абавязковым удзелам працоўных лідараў аб правядзенні новых прэзідэнцкіх і парламенцкіх выбараў для развязвання палітычнага і эканамічнага крызісу, аднаўленне зволеных працаўнікоў, выключаных студэнтаў і гарантыі бяспечнага вяртання ўсіх грамадзян Рэспублікі Беларусь, якія пакінулі краіну праз рэпрэсіі. Рэалізацыя права на дзейснасць незалежных прафсаюзаў, у тым ліку на стварэнне новых. Рэалізацыя канстытуцыйнага права грамадзян на свабоднае перамяшчэнне. Рэалізацыя права грамадзян на абарону ад COVID-19, у тым ліку шляхам вакцынацыі міжнароднымі прызнанымі вакцынамі. Абарона правоў медыкаў. Рэалізацыя канстытуцыйнага права на свабоду слова, неадкладнае вызваленне ўсіх журналістаў і блогераў. Нармалізацыя стасункаў з краінамі-суседзямі. Спыненне гібриднай міграцыі. Стварэнне спрыяльных умоў для развіцця малога і сярэдняга бізнеса. Гэтае патрабаванне прывялі ў шаленства Лукашэнку. Ён і раней быў гатовы здаць усе інтарэсы і незалежнасць Беларусі хуйлу, каб засцерагчы сваё панаванне, а цяпер страх заганяе яго ў кут. Але хуйлу не патрэбна страйкавая Беларусь. Ён хоча пакорлівую калонію, таму Лукашенко баіцца страйку. А беларусы хочуць жыць, як людзі, а не як маўклівыя прыгонныя за панамі. Так, беларусы робяць яшчэ адну спробу барацьбы з тыраніяй, і гэта трэба падтрымаць. Трэба падтрымаць прынамсі маральна. Ім гэта патрэбна. І нам гэта патрэбна. Яны маюць права жыць у свабоднай Беларусі, у свабоднай ад тырана Лукашэнкі. Дадам ад сябе, Барыслаў, прабачце, і ад хуйла. Падтрымайце іх і падзяліцеся допісам. І няхай у нашых братоў з Беларусі ўсё атрымаецца. На гэтым я бы хацела скончыць нашу з вами размову. Сёння шмат размаўлялі, менш па навінах, але мой асноўны пасыл вы пачулі. Свабоду палітвязням. Новыя, свабодныя, незалежныя выбары пад назіраннем міжнародных арганізацый. І мы абавязкова пакараем усіх тых, хто вінаваты в слязах матуль, сясцёр, бацькоў, дзяцей. І вечная слава нашым героям. Пакуль жывуць беларусы. Жыве Беларусь. І слава Украіне. Пабачымся ў эфірах.